Вітаю вас, дорогие глядачи! Меня зовут Юлия, і сёння мы абмяркоўваем такую адносна новую з'яву ў маўленні, як слова крайні ці скрайні замест апошні у чарзе і падобных да таго абставінах. Можна нават пачуць пра крайні тыдзень года, альбо крайні раз, калі мы былі ў Італіі і гэтак далей. Так давайте паразважаем, ці правамоцна такая замена апошні на крайні. Адкуль што ўвогуле з'явілася? Ну, гэта вядомы факт. Слова крайні прыйшло да нас ад людзей небяспечных прафесій. Пілотаў, падводнікаў, парашутыстаў, якія часта рызыкуюць сваім жыццём. Самыя прымхлівыя з іх, каб не сурочыць, аднойчы сталі замяняць слова апошні, напрыклад, апошні вылет, словам крайні, блізкім па значэнні і з выгляду бяскрыўдным. Такім чынам яны як бы спрабавалі адвесці бяду. У культурнай антрапалогіі гэта далёка не новая з'ява. Некаторыя народы, напрыклад, традыцыйна давалі нованароджанаму некалькі імёнаў. Адно сапраўднае, якое ведалі бацькі, багі і сам названы, а другое падменнае, якое агучвалася для ўсіх астатніх. Іх як бы уводзілі ў зман, для того, каб прадухіліць магчымасць сурокаў ці навядзення чарадзейства з выкарыстаннем сапраўднага імя. Так і тут, з дапамогай падмены слова робіцца спроба адвесці бяду. Гэта з'яўляецца когнітыўным скажэннем, магічным мысленнем. Што ж, калі з прадстаўнікамі рызыкоўных прафесій гэта можна лёгка зразумець і дараваць, то чаму ж слова крайні стала распаўсюджвацца сярод абсалютна цывільных людзей, якім збольшага нічога не пагражае? І тут ужо справа выглядае троху менш рамантычна. Такая з'ява называецца эсхрафемізм, ад старагрэцкага спалучэння словаў кепскі і пагалоска. Гэта філалагічны феномен паніжэння ўзроўню маўлення і паступовага вываду сэнса з прадмета размовы, вельмі характэрны для носьбітаў рускай мовы, з якой паступова перацякае ў беларускую. Эсхрафемізм супрацьпастаўлены эўфемізму. Эўфемізм – гэта замена нейтральным, часта прыгожым словам некага недарэчнага і грубага з мэтамі палепшыць тэкст. Адпаведна, эсхрафемізм – гэта замена недарэчным словам іншага цалкам нейтральнага па сэнсе. Феномен, які квітнеў у Савецкім Саюзе і быў звязаны з неабходнасцю вельмі асцярожнага падбора словаў і мэтанакіраваным вычытваннем магчымага падтэкста. Таму што любыя двухсэнсоўнасці маглі быць трактаваны такім чынам, які б неяк дыскрэдытаваў савецкую ўладу, што магло прывесці да надта кепскіх наступстваў. Вяртаючыся да лётчыкаў, трэба канстатаваць, што, на жаль, для сваёй прафесійнай магіі яны абралі не самае ўдалае слова «пярэкрут». Таму што крайні азначае менавіта той, за якім больш нічога няма і не прадбачыцца. Гэта максімум чагосьці, гэта ягоны экстрэмум. У той час, як апошні, гэта слова з пераліку. Вось першы, вось другі, вось трэці, вось пяты, а вось апошні, і за ім можа стаць наступны, і сам стаць апошнім, і гэтак далей. Але крайні азначае фінал геаметрыі аб'екта. Між іншым, калі паглядзець на чаргу як на геаметрычны аб'ект, то можна ўбачыць, што ў ёй ёсць два крайніх элемента. Той, хто стаіць першы, і той, хто стаіць апошнім. Але ж нас, насамрэч, калі мы пытаемся, хто крайні, не цікавіць гэтае крайняе. Нас цікавіць той, хто апошні, той, за кім можна стаць, і гэту чаргу такім чынам працягнуць. Падсумуем. Замена слова апошні на слова крайні, якая нярэдка здараецца апошнім часам, з'яўляецца памылковым рашэннем, заснаваным на магічным мысленні, эсхрафемістычным стылі маўлення і няслушным разуменні сэнсу слова крайні. Таму апошняе ў чарзе няхай застаецца сабе апошнім, а крайнімі будуць поўнач і выпадак, за якім ніякі наступны выпадак ужо немагчымы, а ні ў якім разе. Вось, напэўна, ўсё, што я хацела сёння сказаць.
Дзякую вам за ваш час і увагу, праяўленую да гэтага відэа. Спадзяюся, вам было цікава, а можа нават і карысна. Памятайце, што добрыя манеры адлюстроўваюць добрыя намеры. І да новых сустрэч!